Прывітанне, сябры! Што, Яночка яшчэ не прыходзіла? Выдатна, значыць, я паспеў. Так, зараз трэба пакласці кветачкі на самае бачнае месца і бегчы. Куды ж іх пакласці? На палічку? А можа на стол? Ой, Буслик, осторожней! Ой, прабач, Яночка, я не хацеў цябе штурхнуць. Прывітанне! І табе добрый вечар, Буслик. Ой, прывітанне, сябры. Вы не ведаеце, што з нашым Бусликам адбываецца? Ой, Яночка, вось, гэта кветачкі для цябе. Дзякую, вядома. Але чаму твой букетик такі няхайны? Прабач, з ім усё было ў парадку. Просто калі мы з табой сутыкнуліся, я кветкі упусціў. Табе зусім не падабаецца. Да не перажывай, Буслик, усё ў парадку. Давай сюды свае кветкі. Шкада, што ў мяне не атрымалася парадаваць Яночку. Буслик, што ты там бурчыш? Давай я лепш раскажу табе, як я рыхтуюся да конкурсу «Прыгажосці». Ой, цікава, з задавальненнем паслухаю. Ну, мы з настаўніцай ужо выбралі верш. Ён цудоўны, пра восень. А прачытай мне яго, калі ласка, Яночка. Табе? Не, давай лепш Тимофея дачакаемся. Я вам дваім прачытаю. Ну, добра. Сукенку Надзейка мне паабяцала аздобіць восеньскім лісцем, якое яна спецыяльна зробіць з рознакаляровай тканіны. Ой, гэта будзе так прыгожа, уяўляеш? Як бы я хацеў на гэта паглядзець. Можа, ты запросіш мяне на конкурс, Яночка? Я буду тваім самым адданым балельшчыкам. Ты? Прабач, Буслик, але на конкурсе мне патрэбна больш сур'ёзная падтрымка. Я планую запрасіць Тимофея пайсці са мной. Як ты лічыш, ён пагадзіцца? Упэўнены, ты ж там будзеш і верш чытаць, І танцаваць, і спяваць. Ой, я буду сапраўдная прынцэса восень. Як жа можна не хацець гэта ўбачыць? Буслик, ты не расстройвайся. Я папрашу Тимофея, ён самыя галоўныя моманты на тэлефон здыме. І ты потым паглядзіш. Дамовіліся. У любым выпадку я жадаю табе перамагчы. Добра. Я абавязкова цябе падтрымаю. Я нават з апошніх урокаў адпрашуся. Ну, каб не спазніцца. Ага, дамовіліся. Прывітанне, сябры мае. Ой, прывітанне, Тимоч. Добрый вечар, Тимофей. У мяне да цябе вельмі важная просьба. Слухаю уважліва. Думаю, мне лепш пайсці. Яночцы не цікава са мной размаўляць. Буслик, ты куды? Сапраўды, Буслик, куды ты сабраўся? Я зараз хутенька з Тимофеем дамоўлюся і буду вам верш чытаць. Два слухачы ўсё ж лепш, чым адзін. Я буду уяўляць, быццам выступала перад журы. Добра, я пачакаю. Яночка, а пра што такое ты хацела са мной дамовіцца? Я хочу запросить тебя, Тимофей, пайсці са мной на конкурс прыгажосці. З задавальненнем, тым больш я ўсё роўна туды збіраюся. Ты будзеш у журы конкурсу? Не, Буслик, мяне аднакласніца папрасіла яе падтрымаць. Ага, значыць, ты будзеш падтрымліваць яе і мяне? Ну так, а што тут такога? Вы ж не будзеце выступаць адначасова. Але за каго ты будзеш балець? За мяне ці за сваю аднакласніцу? А што, нельга балець за некалькіх удзельніц? Буслик, ну што ты такое гаворыш? Калі, напрыклад, я перамагу, Тимофею прыйдзецца суцяшаць сваю аднакласніцу, а я хачу, каб ён віншаваў мяне.
Яночка, калі ты пераможаш, цябе многа хто будзе віншаваць. А я хочу, каб і ты віншаваў. Яночка, але ж Тимофей уже пообяцал, что прыйдзе болеть за свою одноклассницу. Адмовіцца будзе непрыгожа. Я б сказаў, адмовіцца немагчыма. Прабач, Яночка, але сяброў проста так крыўдзіць нельга. А тое, што я пакрыўджуся, цябе зусім не хвалюе. Вядома, хвалюе. Я не хачу цябе крыўдзіць. Што ж рабіць? О, прыдумаў. І што ты прыдумаў? Я таксама буду за цябе балець, Яночка, але асноўным балельшчыкам няхай будзе буслік. Не, Тимош, гэта не варыянт. Чаму? У цябе ёсць нейкія планы? Ды няма у бусліка ніякіх планаў. Ён мне ўжо прапанаваў пайсці са мной. Але Яночка хоча, каб у яе была больш сур'ёзная падтрымка. Яночка, а чаму ты лічыш бусліка несур'ёзным? Ну, ён маленькі. Ну так, маленькі, але вельмі адказны і вельмі сур'ёзна ставіцца да любой справы. Упэўнены, буслік будзе лепшым балельшчыкам. Не сумнявайся, Яночка, я і крычалку вершаваную прыдумаў. Напрыклад, Яночка красуня, лепшая прыгажуня. Ого, буслік, ты амаль паэт. Сапраўды, нядрэнна. А яшчэ я плакат намалюю і наклею на яго восеньскае лісце. Ну, буслік, я б так нават не прыдумаў. Буслік, прабач. О, за што? За тое, што я не згадзілася адразу на твою прапанову. Ты цудоўны сябар і сапраўды будзеш лепшым балельшчыкам. Ура! Дзякуй за давер, Яночка, я не падвяду. Яночка, але я ўсё роўна буду за цябе балець, можна? Ну, калі буслік дазволіць, ён жа мой асноўны балельшчык. Я, вядома, дазволю. Разам нашыя крычалкі будуць лепш чутныя. Цудоўна, што ніхто не крыўдзіцца. А зараз, можа, мультфільм паглядзім? Вы ўключайце, а я зараз вярнуся. Куды ты, Яночка? Вазу прынясу. Бачыш, Тимофей, мне буслік кветкі падарыў. А гэта не парада, калі прыгожы букетик на стале ляжыць. Глядзім мультфільм, сябры. А зараз мне час дадому бегчы, а вам да адпачынку рыхтавацца. Мыем тварыкі, чысцім зубкі. І адпраўляемся ў ложачкі глядзець самыя цікавыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,
сны.